сегодняшний матч.
аплодисментами! Deep in my bones, straight from it. Дамы и господа, сейчас прозвучит гимн Республики Беларусь в исполнении Василисы Василек. Мы белорусы, мирные люди, сердцем отданные родной земли, ширясь силой готовим мы братьями дай вольной земли. Славься земли наше светлое имя, славься народом братерский союз. Наша любимая мать, родима, вечно живи Беларусь. Наша любимая мать, родима, вечно живи Беларусь. Прывітанне, паважаныя сябры, прывітанне заўзятары тункачоў, заўзятары ураджайнай і нейтральныя гледачы. Сёння у нас выдатнае надвор'е і цэнтральны матч, як мінімум другога кола чэмпіянату Мінску, а магчыма і ўсяго сезону. Футбольны клуб «Ураджайна», які ідзе на другім месцы ў турнірнай табліцы, у гульні, сапраўды за 6 балаў, я думаю, можна пра гэта казаць упэўнена, прымае футбольны клуб «Тункачы», лідар турнірнай табліцы, і гэты матч сапраўды вельмі шмат можа вырашыць у гонцы за чэмпіёнства Мінску, якое і для тункачоў, і для «Ураджайны» можа стаць першым у гісторыі, і для вас гэты матч пракаментую я, Міраслав Колас, і мой калега Іван Брудніцкі. Прывітанне. Усім прывітанне. Давайте для пачатку аб'явім склады гуляючых сёння каманд. Склад футбольного клуба «Ураджайная». Брамник номер 31 Алексей Махнач, номер 4 Владислав Осмоловский, номер 5 Дмитрий Харнауцов, номер 8 Никифор Дук, номер 10 Александр Шишко, номер 13 Кирилл Вододохов, номер 22 Илья Ануфриев, номер 44 Артур Лукашевич, номер 77 капитан команды Степан Неронский, номер 88 Степан Макаров, номер 95 Антон Боцкин, головний тренер команды Илья Рахманов. І переходимо до складу надзвичайно фантастичної команди «Тункачі». У брамі сьогодні Арсеній Кудін, номер 5 капітан команди, Януш Ладуцька, номер 6 Давут Рабгаджиєв, номер 10 Плоский Намикада, номер 15 Никита Кустик, номер 17 Иван Радзивон, номер 18. Ну что ж, дамы и господа, матч начнется после обратного отсчета. С 10 до единицы мы вместе с вами отсчитаем, и после чего матч начнется. Так что давайте мы вместе с вами это и сделаем. Ну что ж, дамы и господа, поехали! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, поехали! І починається війна. Боже, дуже гарно сьогодні футбольна зустріча з клубом «Ураджайна», яка так само, до речі, базується на футбольній школі «Вони», як і «Тункачі», це дві команди, які базуються не на стадіоні футбольного клубу «Мінськ», побачити з футбольним кабінетом, а на адресі Ксерова 18. Тим часом бачив, як Росія збирає наші руки і буде спробувати нечто розвивати футбол команда «Тункачі». Ведаеш, такі сёння, конечно, матч цікавы, такое дербі мінскага дывізіёну другой лігі, вельмі шмат у якіх сэнсах. Футбольны клуб «Тункачі», футбольны клуб «Ураджайна», ветэраны гэтага дывізіёну, з 22-го года гуляем у гэтым чэмпіянаце, гуляем заўсёды вельмі упарта. Так, звычайна «Тункачі» фінішуюць вышэй табліцы, але заўсёды «Ураджайна» такі добры бой дае «Тункачам». Акрамя того, гуляють два лідери мінського дивізіону, гуляють дві команди, які базуються на стадіоні «Верховний», це шоколадному турнірному стадіончику.
Гуляють всі команди, які асоціюють собі з небом. У Урожайнай ёсць Янушка Небесная, Функашоў, як мы ведаем, Янушка Вораны. Таму, ну, вельмі цікава будзе паглядзець гэты матч. Сапраўды, як мне здаецца, гэта самая цікавая гульня і для Функашоў, і для Урожайнай, як мінімум у гэтым поле. Таму вельмі шмат чакаем сёння. Так, речі, означає, що це Функашоў. Закликаємо вас долучатися до нас до готування трансляції Функашоў і каналі Урожай. Так само пишіть свої коментарі, ті, хто дивиться нас про трансляцію Мінської федерації футболу. Так, сапраўды, адразу на 3 YouTube-каналы сёння будзе ісці трансляцыя, але ўсе чаты будзем чытаць, на ўсе каментары будзем адказваць, задавайце свае пытанні, пішыце свае пажаданні, крытыкі каментатараў, дзякуй каментатарам, пішыце свае прывітанні, магчыма, каму-небудзь жадаеце прызнацца ў пытанні, усё зачытаем, кажам шчыра. І таксама нагадваем для заўзятараў Функашоў, што па трансляцыі на YouTube-канале футбольных клубаў Функашоў ёсць спасылка на донечны бокс, калі жадаеце падтрымаць трансляцыі менавіта ад нашага клуба, то запрашаем. Але зноў ж такі нагадваем, нягледзячы на тое, што маем мы нейкія свае асаблівыя пачуцці да Функашоў. Сёння мы пастараемся як мага больш ліберальна пакрываць гэту гульню, таму вось такі невялікі праблемы трэба было абавязкова агучыць на пачатку гульні для заўзятараў Функашоў і для заўзятараў Урожайнай. До речі, нам вже зараз пишуть, що конечно, змінився, пишіться, познаєте, і коли ні, то будемо спробувати вирішати. Якщо добре, так само вирішити. Так, пишите, калі ласка, што будзе па гуку. Мы зробім магчымае, каб як мага хутчэй наш мікрафон і наш гук настроіць, каб усё было добра. Поки не наближається до рамки команди, тому ми зараз просто назираємо команди Нікіта, спробують спрацювати собі на футболі і показувати суперник, що це Урожайна, що це. Тим не менш, хочу одразу запитатися у вас, бажані слухачі, чого ви ожидаєте від сьогоднішньої гульні, чого ви чекаєте, які будуть лучші перемоги, може перемоги в процесі? В этом процессе Лучше во время матча, ну, типа, можно пропустить гол. Что ты сегодня чекаешь? Чакаю сёння, канечне, перамогі футбольного клуба, за які я заўзею, не буду ўжо нагадваць за які. Але, ну, калі казаць пра нейкае меркаванне як каментатара, то хацелася б пабачыць атакуючы футбол ад абедзвюх каманд. Ну, цікавая такая ситуація, абедзвюм камандам, здаецца, патрэбна толькі перамога. З аднаго боку футбольны клуб Урожайна на 6 балаў у турніры табліцы адстае ад футбольнага клуба Функашоў. І, ну, так атрымалася, што калі нават у сённяшняй гульні будзе нічыя, то 4 туры да канца ўжо чэмпіянату застанецца. Футбольны клуб Функашоў будзе наперадзе на тыя 6 балаў у турніры табліцы. І гэта, здаецца, будзе ўжо, ну, амаль чэмпіёнства для футбольнага клуба Функашоў. Таму, канечне, калі Урожайна яшчэ мае нейкія чэмпіёнскія амбіцыі, абавязкова трэба перамагаць. З іншага боку, мне не здаецца, што футбольны клуб Функашоў сёння будзе гуляць у самую нічыю, бо амбіцыі у Функашоў вельмі высокія. Ведаем мы, што Владимир Хаміцкус уже некалькі разоў выказваўся пра тое, што ён жадае, каб Функашоў гулялі ў першай лізе ў наступным сезоне. І калі Функашоў жадаюць выйсці ў першую лігу, то, ну, канечне, любога суперніка на нямецкай дывізіёне трэба перамагаць упэўнена. Таму, ну, спадзяюся, што побачым цікавы такі футбол і абедзвюх каманд толькі на перамогу будуць працівні. Так, больше сейчас поисковых посвертить и сказать, что если вы могли посвертить и сказать, что я чекаю того же самого и тому будем назирать. И дальше я хочу значить, что казав уже сам про надворье, але давайте ж так само і значимо, так би мовити, мікроклімат на стадіоні. Яка атмосфера створює
урожайне, і особливо є завзятори, які прийшли підтримати команду на стадіон, і відомо, що завзятори Крумкашов так само. Дякуючи менавіта їм, дякуючи менавіта тому, що люди приходять на стадіони, гульцам значно простей, можуть відчувати ту підтримку не тільки раз і коментарі на трансляціях, але і вживую. Щиро дякую всім, хто прийшов, щиро дякую всім, хто підтримує канал, стадіоні. І далі ще з нашим тільки сьогодні людей, незвичайно шмат зібралося на цей матч. Здається, подобна була потім менше лірія. На жаль, ми час візиту Донбас, так, почали. І менше, але люди приходять. Ще раз, Так, поки вельмі мало ми кажемо про саму гульню, давайте все ж поспробуємо перейти до її. Поки ще настроюємо лук на сьогоднішній матч, сподіваємося, хутко нормалізується. Ось зараз була нядренна така подача від Олексія Баранова у штрафну урожайну. І ось Давид Рибаджиєв робить такий аналіз. І Олексій Михайлович впевнено, звісно, як м'яч збирає. І зараз урожайно пойде в свою контратаку. Напевно, менавіта такий контратакуючий стиль сьогодні обере урожайне. Ведаем мы, что такие футбол урожайные гулять умеем. Можем згадати про матч першого кола між такими командами, які будуть зовсім непросто для команд. І ось зараз в такої контратації урожайна, якби це привела з цього моменту удару, але Нікіфор Дук пробив слабо, і ось уже контратаку Крумкашов. Артем Арантович, зараз йому добре було б поміщення м'яч дати. Артем Арантович вирішив гуляти просто надійно і заробити путь. Так ось, поки рятується, можемо швидко згадати матч першого кола поміж цими командами. До 60-х хвилин гульні лік був у матчі 0-0. І тільки після 60-х хвилин гульні, вже після того, як урожайно зробила шмат забігу, Максима захочет больше моцний лад, забили 3 голи, перемогли 3-0. І сьогодні, здається, матч не повинен бути таким простішим. Максима навіть складаніше, знову ж таки, вельми шмат сьогодні на кону. І ось Єгор Антонович, який добре путники зараз будуть знову путники подавати. І це така подача, Махнач виносить. М'яч заховує для Крумкашов, але, здається, урожайне ось так відбивається. І зараз повинен, звісно, Махнач м'яч забирати. М'яч він у руки не забирає, гуляє Махнач ногами, і урожайне починає атаку на свою браму. Зараз переходить команда у таку атакуючу фазу, але Гвардейчик спробував зробити все, аби не допустити этого, не дозволить перейти на борт Крумкашов. Така от пішли, отримав своїх перестановка будова на все ж таки більш оборончу схему, тим не менш, зараз контратака Якщо я у центр, але я не знайшов свого адресата, і будемо зараз за ще одним спробою. Іван Радіонов! Робить його 1-0 на користь номінальних гравців сьогоднішнього матчу. Звичайно, фантастичної команди Крумкаши. Граємо зараз за повтором. Як це здається, повинна була бути атака урожайна, але тим не менш перехопили ініціативу Кутенка, скинули у штрафную. Мяч у ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 17-й Иван Родионов. Так, тебе выполнили только номинальная хозяева сегодняшнего турнира, это футбольный клуб «Урожайная». Дорогие болельщики, которые находятся на трибуне, которые в теньке, огромная просьба отправиться на противоположную трибуну, потому что они еще не сданы в эксплуатацию. Открывают сегодняшнюю гульню. І 1-0 перескочки, тим більше цікаво, що буде зараз, як хоче притягнути гуляти, він хоче притягнути гуляти цю атаку. Мені ж цікаво, що буде робити урожайне. Напевно, для урожайної ніяк відкриватися, ніяк
гуляць так усёй камандзе ў атаку, гэта будзе крыху так суіцыдальна ўсё ж у гэтай гульні, як менш рабіць гэта так рана. Таму, напэўна, ураджайнай трэба працягваць рабіць тое, што яна ўмее, працягваць гуляць у такі контратакуючы ролі і, магчыма, дапамогчы гэта дапамагчыся ураджайнай фону перадачу, але мяч сходзіць у гол. Десь нам прывіталочкі у каментарах, пішуць прывітанне ўсім, прывітанне. Рады вас бачыць, рады вас чуць. Рады бачыць вашы каментары. Ну і тым часам нагадую, што прымаць будучи можна па спасылцы у апісанні да трансляцыі Пункташоў, але ўсё гэта потым, тому што зараз будзем назіраць, як хутенька пераходзіць ураджайны ўжо на бок Пункташоў, робіць іменно контратаку і смешана пінаецца у нас Кашевіч з праблемам пасадзі, але даволі складана калі цябе гуляць і хвалі яго, літаючы І вось зараз я забачу, дарэчы, што футбольная клубы ураджайная на форме, акрамя нумароў, палістыцканыя яшчэ прозвішчы, шчыра кажучы, не ведаю я, што такую добрую цікавую форму зрабіла ураджайная. Ну, гэта добра, гэта насамрэч рэдкасць не толькі зараз вернемся да гульні, таму што вельмі апасна небяспечна. Тут, здаецца, ратуе Арсень Пуцін браму футбольнага клуба Крум-Тальшы. Але так ураджайны працягваецца, вось гэта ўжо сапраўды быў небяспечны момант ад ураджайнай. Добра для Крумкачоў, што на падбор не аказалася футбаліст ураджайны, але гэта Крумкачы падабралі. Вось такі далі слабы скал, які гатовы збірае Арсень Пуцін. Вось нават для першай лігі гэта вельмі вялікая рэдкасць, калі каманда мае прозвішча на гульнявой шотцы, таму рэспект ураджайны за гэта. Увогуле рэспект ураджайны за высокі ўзровень арганізацыі за тыя актыўнасці, якія робяць для заўзятараў і гэтак далей. Амбіцыі каманды, як мы ўжо казалі, маюць вялікія амбіцыі. Казалі мы пра амбіцыі. Апошні час цікава, што выйшла некалькі адразу інтэрв'ю на буйных розных каналах заснавальніка ураджайнай і перахманды, і сказаў пра вялізны план ураджайнай, пра тое, што ураджайная жадае выйсці ў першую лігу, замацавацца ў першай лізе. Таму, ну, канешне, і ў першай лізе, але давайте все ж здаецца, ураджайная пасля апошняга голу больш пайшла наперад, і вось спрабуюць так акуратна падыходзіць да штрафной. Пачнуцца ўжо першыя небяспечныя моманты. Як це было? Саме гэта адна з трых сённяшніх гульні, дзе схаваюць Крумкачы сваю каманду сухой, так мовіць. Алексей Баранов рабіў небяспечны праход, але даруйце, з нашай пазіцыі не бачна адзін з гуртоў ураджайнай ініцыятыву згаду з парушэннем правіл. Вядома, як заўсёды адзначаю, што значыць, што сёння мы все-таки больше хочем назирать за футболом. А можете вы так просто построить, потому что у меня вообще не особо получается. Ну, это я, типа, допустим, вот опять же, 0 это записать, как сказали. Его надо удерживать или просто? Нет, один раз берете. Да, все, понял. Потом в нужный момент, то есть я уже нажимаю на твой. Когда короче, у тебя повтор сейчас говорится. А как его брать? Верни трансляции единицы. Это на этих цифрах? Да, на этих. Зараз у нас Вот так. Все, спасибо. Разом з ним стоїть і ураджайний. Когда у тебя пауза, это у тебя повтор записан, да? Ты тыкаешь на показать повтор, это двое. Потом, когда один раз показал повтор, возвращайся на трансляцию, найди. Все, спасибо. Так, зараз відбувається опасний штрафной у браму. Гол забиває Олексій Баранов за стрельбу з району Полтрука. Така комфортна була позиція для штрафного, і нам таким образом, звісно, треба реалізувати. Мяч в ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 18-й Алексей Баранов. Аккуратно Алексей Баранов, правый от себя в угол,
і акуратненько побач со штангою йомкати м'яч і почати матч, яким можна було тільки марочку почати. Футки 2 голи, уже 16. І ось остается уже вельмі складаны быць урожайным, але весь гуляць команда будет списывать, конечно, не будем. Вот зараз Леонский проливається по правому фланзі, але прострел у штрафной присок Крумкачов скончивается нічим, м'яч Крумкачов, і по левому фланзі Єгор Антонович буде атаку Крумкачов розвивати. Напевно, якраз лівий фланг цілком не буде зробити складно, бо бачимо, що Урожайна хутенько одразу сишує свободної зони гульцами, яка не дозволить розвивати перспективний поспіх. Тим не менш, постійно Миката з м'ячом опинається і буде його робити за титулу штрафною. Єгор Антонович, який пригоджує удар ножницями Рабіву. Олег щось зробив, це був не удар, а пас. Януша Луцька, який привел знову наш Вітовський і повинен боротьбу наш за нове поле. І ось зараз так, урожайна буде зараз атакувати. Номер 23 урожайний Ілля Мухайловська. Наша на Вячеслава Осмоловського. Перспективный закид на Александра Шишкова. Дарович, сегодня у нас такая дуэль бомбардиров Минского дивизиона. Правда, пока что трехразобочная. По Александру Шишко, нападающий урожайный с 10 голами в этом сезоне. Третий бомбардир чемпионата Минску. На другим месте на дадзений момент Владислав Морозик, нападник якраз Крумкачов, у якого 11 голов, але він сьогодні починає матч запасних. Але мені здається, що сьогодні, звісно, прийде ще з заміною виступить у Гуню. Ну, а і далі з 13 голами Дмитрий Мицкевич з команди 6 Юнайтед, і здається, і Шишко, і Морозик сьогодні спробуються догнать криху Дмитра Мицкевича, позмагатися з ним за перший рядок у такій престижній номінації. Але ну, поки що у Морозика не було шансів это забить, тому що він на лавці запасник, а для урожайних Гуня складывается так, що тяжко сказати про некие голы, хоча были опасные моменты. Тому глядим далее за Гуней, глядим. Напевно, моменту Олександра Шишко сьогодні ще. Давайте хотим проведем ориентир, какой у нас и доброго у нас все с бутом. Подписывайтесь, ласка, напишите. И доброго всего. Так, зараз такий дальній стрел. Але, ну, Честно, не особо получилось. вельми... Ну, вот, допустим, один раз нам нажимать, да? Ну, вот, допустим, он вот на переключили. Хорошо. Ну, просто это, например, жаловался, то, что много повторов. Это сразу потом нажимать? Да, надо нажимать сразу все. Где перепасовка урожайный соляс Показывал, один раз показывал. Я просто вообще в компьютерах не особо разбираюсь, поэтому пока пробую. Будете развивать себя там. Там же лучше, если показывать, то голы хотя бы все, уже момента не надо. А. Запуститесь еще. Это є на... Выиграли. Даруйте на робочу Не знаю. цифру. И дожали... У вас обычно так, получше? Сейчас хорошо. А у нас с техникой все проблемно. Но у нас опять же была Ну, своя камера. я бы пока меньше с микрофоном нормально. А у нас тоже хотят купить, но вот пока не будут пережить. Ну, это все петлички, оно нормально не присоединяется. Конечно, називається, якось не будем гуляє по пресам, що ці може його заховати своє нерви. Шлабуцька. Зіграємо за боротьбою двох капітанів. Хорошо, Так, і зараз так на ці як чергову раз магнат поводить м'яч. Часто водить м'яч так своєю дамою. Я сейчас не могу никак подойти. Я начала трансляцию. Я самого сейчас вообще Показывает получается. компания, часто большие, часто они бьют мимо бранного рынка. И зараз буде чергово такий опасний штрафний стрел у бок браму урожайний. Пам'ятаємо, що другий гол Крумкачов у браму урожайний прийшов менавіта після штрафного стрелу, після прямого стрелу від Олексія Баранова. Зараз
позиция, конечно, такая больше незручная, больше далекая от брамы. Дорогие болельщики урожайные, давайте поддержим команду. Дайте шуму, друзья! Включаемся. Наша поддержка как никогда сейчас нужна. І меня вдав. Подає Варантанович, подає зовсім мимо і футболіста Функашов, і браму суперника, і знову урожайна, а це брама буде м'яч уводить у гульню, і чуємо головного тренера Шейна Ігоря Рахманова, чуємо про те, що Рахманов каже, що Каха, хоча б одну нормальну провела урожайна, він доволі, як з этими уводами м'яча в браму урожайна користається, і справді, хоча за все урожайна не стоїть сьогодні. Ось зараз криху, здається, вийшли. Але бачиться все тим, що переривають Кумкачі, це пас Кумкачов, але Арсен Путін виносить м'яч не зовсім удало, виносить м'яч за межі поля, і зараз з ауту буде вводити у гульню м'яч футболіста урожайна. Ми сюди трошки супокоїлися дня, і зираємо ставили по програмі, це ще не так, але как будто это может все измениться на Урожайна може забити свої голи, які давали і може розпалити праву за здійснення контакту, а на Кумкачі можуть забити третій, один свій клуб. Так, мабуть, і у нагадывали, что Дрю пришел на урожайную снова 6 баллов, или что за ССЕ, то снится на класс. Я еще быть, посмотрим, заходит с Егором Антоновичем, бачимо, что шмат всі хлопці гуляють на проти Єгора, это тенденция немножко, спробую отбор Миловский. Трошечки, можна сказати, що небезпечно проходив. Леша Баранов, здається, тут відібравніше. Але звісно, Баранов добре зробив свої справи і точно так зроблено, аби не допустити зараз. Трошки не зрозумілі хлопці і виносять сьогодні розміняш з носа, буде вирішити, Так, і, до речі, питаються у коментарях, відомо, що по лінії великі проблеми з трансляцією, навіть з коментарцями, питаються у коментарях, як Кумкачі забивали свій перший гол. Значит, был такой навес у штрафную концовку урожайной с правого фланга Кумкача, и головой мяч у браму урожайной воткнув Іван Радзивонов, який не так давно долучився до футбольного клубу Кумкачі, який має такий добрий досвід гульні у тим ліку у першій лізі. І ось Іван Радзивонов, який увогуле по позиції він хутчэй центральний оборонца, альбо такий опорний оборонца, але сьогодні він гуляє значно вищей. Ось можемо ми бачити центральний зал, що він разом з Коскіним Міката гуляє на позиції атакуючого по оборонці. Так і ось експеримент адбочний, який спрацював. Іван Радзивонов, який оказався ближей до ворот суперника, чим звичайно, вельми хутко свій гол забив, видатний момент реалізував. Уміє Іван Радзивонов гуляти головою. Коли переглядали його матчі за Мінськ-2 у першій лізі, бачили, що він головою, звичайно, збивав свої голи у тим ліку у браму суперника у першій лізі. Тому так свою моцну якість Іван Радзивонов використовує у гульні вже за свою нову команду, за футбольний клуб Кумкачі. Вертаємося до політики, зараз Арсен Путін передачу на Дебіщика. Поки не було нічого цікавого, ось якраз Іван Радзивонов значок. Іван Радзивонов добре розвиває цю атаку, і була передача
не розумію, типу на Паски намікати, типу на Артема Воронковича, але в будь-якому випадку мені є незручна така передача, яку урожайна перехопила, і ось урожайна йде у контратаку, але Крумкачі гэтую контратаку мяч переривають, выносом. Болельщики футбольного клуба «Урожайная», давайте поддержим команду нашей главной кричалкой. Урожайная! Давайте еще раз скажем, что сегодня Жайна, святошную атмосферу сегодня. Забыться на трошки на свои проблемники, на свои область и определиться полностью головой на 90 хвилин. Зараз виказує свою незадоволеність. Хоча не знаю, всю історію. Перший клуб, не зря, що з цього вийде, тому що зараз ось як одна є Ковалівка, але два губи присягнували, якось вражання у високого пресингу дівчина, хоча це сильно, бачимо, що зараз ще й команда. Ще застається на своїм боку, над Артем Воронкович. Дорогие болельщики, давайте поддержим команду «Урожайная». Нужно найти первый забитый мяч, и, возможно, именно сейчас. Вельмі гучно, звісно, сьогодні працює Віктор Урожайний. Так, добре, доволі насамрэч організація матча Урожайний. Знову таки, є диктори, які ходять з команди наперед. Є маскот, є справді болельники. Іван, бачимо, що нам солдати Урожайний сьогодні. Ну це значить, що школа відбувається. Це пенальті. Ставиться пенальті. Короче, що перебуваємо. Так, зовсім нечекано ось гэты пенальті прийшов у браму Крумкачоў. Щиро кажучи, не зовсім я розумію, це був там контакт, але ну, суддя вирішив так, у судді, конечно, позиція. Ну что ж, друзья, пенальти. Осталось лишь только реализовать его. Поддержим ваши аплодисменты команде. Пенальти исполнит Александр Шишко. Давайте, друзья, громче! Гол супротив Арсения Путина. Поглядим за этим состоянием. Шишко альбо Путин. Шишко разгоняет. И... А Александр не свой. Мяч в ворота футбольного клуба Крумкачи завел номер 10 Александр Шишко. Мы быстро бачимо, що не оформляється, що не заформляється свою є пропущений гол, є жаль, так почав і добавились на фінальному, як далі нас зупиняють, це стає тарах, спочатку видає. Ну, зараз ми просто наші чи спробують людям задоволити. Заходиться в Воронкович, нема страшно задоволити, аби видає на баранцю, і отдає до себе так. І приходить отказ у браму. Наша третій м'яч залетає, що на 30-й хвилині. Яка ж результативна сьогодні гульня, і яка така видатна хутка контратака Крумкачов, конечно, после намеката автора гола, Мяч в ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 10 Артем Воронкович. Коске Ну, Намеката. нападник гуляв зараз. Артем Воронкович зробив усе для гэтага гола. Артем Воронкович покинув Махнача зусім не у справі. І Артем Воронкович ось гэтую передачу на намекату віддав. Вельмі незадоволений для Рахмана гульнёй Урожайной. Ну, конечно, столько Урожайная заробила
забіла гэты пенальці. Здаецца, калі не памыляюся, вырашыў там арбітр, што Владислав Дубільчук крыху прытрымаў Александр Шишко, калі на Шишко гэты закід шоў. Шишко добра так па-балканску своечасова упаў у штрафной пляцоўцы Трункачоў, быў прызначаны гэты пенальці брамаконця, які Шишко рэалізаваў, але так вельмі хутка Трункачы адказалі, лік 3-1. Магчыма, зараз ураджайна зробіць гэты лік 3-2, паглядзім. Ураджайная закід, закід на Няронскага, так, Няронскі. Але там няма нікога з гульцоў ураджайнай. І ўжо мяч у Трункачоў. Іван Арсенов, 15 мячом, передаємо на Олексія Барана. Баранов знову подивився з Родіоном, але як добре зараз у підхваті. Здається, працює, у його зараз підвоєна мотивація, бо він відео у його не трималося адапрацію м'яч у Артему Баранковича, раз що і прийшов гол. Тому, на мою думку, що зараз просто буде з подвоєним голосом. Ну, головне, как это у нас правильно. І ось цікавий такий момент, треба відзначити, що Артем Баранкович, який зовсім такий незвиклий ход, якщо набрав у опошення гульні. Пам'ятаємо, що у гульні Трункачов з Спартаком було дві передачі його, після 2 голи у гульні з Мінським морем, що сьогодні такий вельми важливий гульні гольова передача. Зусім незвикло бачить так шмат гольовых дзеянняў ад Артема Баранковича. Ведаем мы, што вялікія праблемы маюць Трункачоў сезона з цэнтральным форвардам, што кажа, што ўсе форварды Трункачоў маюць праблемы з рэалізацыяй. Наўрад ці Артем Баранкович той форвард, які вырашыць гэтыя праблемы, канечне, але пахваліць хлопца трэба адносна свайго ўзроўню, канечне, значны прагрэс ён дэманструе. Вось зараз Баранов перадача якраз на Баранковича. І що зараз придумав Баранкович? Цягне мяч по фланці. Баранковичу треба аддаць. Баранкович Баранова, у Баранова. Але Баранкович чомусь зараз прийняв уже странне рішення, просто пробив по правій суперника. Уже не перший раз, як я бачу, в цій гульні Баранкович так робить. У тих позиціях, коли можна отдать передачу на гульцах Трункачоў і стварыць бяспечны момант, Баранкович з таких вельмі не вельмі для себе позиции незручных б'е по браме Махнача, зарабляе котнікі. Ну, паглядзім, магчыма, вось передача Антоновича дапаможа на Антонович будзе перадаваць. Антонович закід, Гардзейчыка, дарэчы, быў, і Гардзейчык там стаяў на такіх штанце, б'е по браме Махнача, але ураджайна з гэтым кутнікам справіцца, высветлення кутка ураджайна. Так, мяч па нему фланце, Няронскі, я потім мяч прийшов за м'яч Італія, але мяч зосталося. У каждого свой настройки. Прошу прощения, ураджайний, конечно, зосталося мяч, і ураджайний за auto в этот мяч выкрикнул. Зараз трошки тримається з Джастом Бата, бачимо, що він пішов там підкат, а потім добре м'яч, і стається, що з цим ходиться з найбільш зішим здоров'ям. І так, скачується, що шкоджені були. Хто сказав, він стив, так було з архітектором, більше сліза там прийшов. Я трохи не знаю, перший відбувається. Зараз тут назирали ми за зброю Субтитрка і світ, що є команда Мінського. І ось так, Коскін Міката зараз на газоні, аўтар одного з голов у сьогоднішній гульні. Звикли ми, що Коскін Міката так не завжди з'являється на стартовому складі Трункачоў, але нагадаємо, що у кубковому матчі супроти Динамо Брест на початку гульні отримав пошкодження Арсен Старков, атакуючи оборонця Трункачоў. І ось зараз мають Трункачі некалькі опцій на гэтай позиції. Може гуляти у основі і Коскін Міката, і Мирослав Тамкович, але у апошніх матчах бачимо, що Коскін Міката, звичайно, використовує Владимир Фоміч Бушна. І зрозуміло, чому для мене Коскін Міката один з лепших, звісно, гульців Дніпра. Хлопець вельмі так добре провів апошні некалькі матчів Трункачоў, вельмі активний був, але зараз пакуль без яго дзейнічаць Трункачы, конечно, пажадаем моцнага здароўя Коскіну Мікаце. Пакуль што ідзе такая перапасоўка ураджайнай лясавай брамы, ураджайны аддае наперад. Зараз на прошлый передач на Ануфрію, але ні, але пакуль ураджайна перапасоўваецца ля сваёй брамы.
Так, бачимо, ось м'ячом Лукашевич. Лукашевич пас наперед і Гуляй. Гуляй, Януш Ладуцький перериває. Контратаку Урожайна і ось вже Давид Арабгаджиев з Олексієм Барановим за Дебіщука. Дебіщук передача йде на Бардєчка. Бардєчик, напевно, буде наперед, так, він в этом робить, але Януш Ладуцький не відпрацював. Тут Януш Ладуцький м'яч вступив і значить Урожайна. Лукашевич наперед, напевно, шукав він там когось з атакуючих гульцов Урожайним, Максим Олександр Шишко, один платформа Урожайна, який вельми далеко так стоїть, чекає гэтых закидів, чекає контратаку. Пам'ятаємо, що Шишко і заробив пенальті Абрам Кумкачов, і реалізував, звісно, головна така атакуюча сила Урожайної, але ось зараз поки що опошні хвилини не вдається Урожайній знести Шишко. І Кумкачев зараз будуть виводити м'яч за штрафного спелу у центрі футбольного поля. Классно, классно. До мяча. Видно, что это машина. Я почитаю, все міркуємо. Зустрічайтеся. Так, і ось зараз Артем Баранкович так низько опустився. Артем Баранкович зараз просто виносить, звісно, наперед, віддає м'яч Урожайний. До речі, читав я Івану Чакс таке міркування, писав, напевно, завзято Крумкачов про те, що Крумкачів вже переросли з років другої ліги, потрібно Крумкачов в першу лігу. Як ти лічиш, Іван, переросли Крумкачів з років другої ліги, я би цінив? Ну, что да. Такая ситуация то, что такое компания может я же футбол складывается не только из-за того, что играет на поле, а и за его межами. Фінансове питання і ціни, це все треба списывать с липы и помнить про это. Ведаеш, Іван, вось мне хацелася б, конечно, пра гульнявы бок пагутарыць, бо шмат я бачу такіх меркаванняў пра тое, што Крумкачы перараслі ўзровень другой лігі. Сябры, давайте ўсё ж такі заўзятары Крумкачоў і тыя, хто ім сімпатызуецца, давайте дачакаемся фінальны этап і паглядзім, што менавіта на фінальным этапе другой лігі у плэй-оф супраць больш моцных супернікаў пакажуць Крумкачы. Щиро кажучи, уровень і Мінського дивізіону, і усього Драголіги, він год від году падає, давайте будемо щирими. І зараз, ну, ми бачимо, які великі проблеми є з ротацією поміж першою і другою лігами, і вельми неохота клуби другої ліги бути. Ось, і мені здається, що, конечно, перемагати так буйно у всіх у Мінському дивізіоні це добре, але треба дочекатися хоча б кінця сезону, бо большасць у першай лігі значна мацнейшая, конечно, за супернікаў Крумкачоў. Таму давайте пачакаем з гэтымі да канца сезону. Коцкі Наміката бачым, што ён здаровы, ўсё добра, і вось Коцкі Наміката аддае на фланг на Арабгаджиева, Арабгаджиев аддае назад на Гвардзейчыка. Так, Гвардзейчык на Баранова, зараз адкрываецца Дебіщук, атрымоўны мяч, Дебіщук будзе навешваць. Дебіщук навешвае на Намікату, намікаць, што трэба яму яшчэ падрасці, каб гэта такія навесы прымаць, але Наміката навес не прымае, значыць зараз звычайна. Сказал, что наш прошел урожайный, который большой перервал наши Так, пошли штан. До речі, що дуже, що шмат Артура наші шмат це дуже допомагає своїй команді, що так само дуже добре. Спробуємо. Наш до Шишко. І... Справа Олександр.
І зараз буде Кутнік, здається, для Абрама Крумкачов. Апелює Євген Гардейчик і інша вулиця Крумкачов до арбітра. Мені ще каже, ось я зараз кажу без всіляких. Итак, урожайная, включаемся. Наш стандарт нужно поддержать команду громкими аплодисментами. Давайте же! Нам нужен второй забитый мяч. Включаемся! Дає такі закиди ці на дальню штангу. Так. Робить він добре стріл. Навіть невідомо, що таке було. Ці то спроба знести партнера, ці то навіть стрілять по грамі, кадру. Але Арсеній Кузик на місці не дозволяє. Так, і нагадуємо, що хочемо за коментарями. Щиро прочитали ми ваші коментарі про те, що в трансляції не було повтору першого голу. Звісно, побачаємося за це. На жаль, навряд чи вже буде повтор першого гола у трансляції. Коли ми вже розповідали, що м'яч забив Іван Радіонов після навісу правого флангу Крумкачова і після свого стрілу голова. Ви жадаєте побачити відео гола, перший гол Крумкачов, заходьте у телефон-канал футбольного клубу Крумкача, там повтор це є, ви все побачите. А зараз Шишко з м'ячом, і Шишко подає ось на Коскіна Мікату. Подає, і Коскіна Мікату дає на фланг на Антоновича, Антонович наперед, але перериває Осмоловський цю передачу. Так, Воронкович на Кухтика, Кухтик на Ладуцька. Так, отскочил, конечно, на Сусима Воронковича. Я спробував все-таки Єгор Антонович, а не Мент, має що має, просто смішно. І на капітан. Здається, було якесь спортки, це вже не перший раз, коли Єгор здимається і початку. Спокійно, все визначено. Ось зараз іде перепасовка урожайна з м'ячем Степан Макаров. Один з тренерів урожайної, який третій раз у сезоні у рамках Мінського дивізіону виходить на поле. І ось так хутко м'яч доходить вже до Шишко. Шишко для Абрама Крумкачов оказався небезпечно. Шишко таки насамрэч небезпечно виходить. Я не ведаю, што гэта было па задумцы, стрэлцы, перадача, але ў любым выпадку атрымалася небяспечна і Кутнік зарабляе ўраджайнае. Вось так напрыканцы тайму ўраджайная крыху Крумкачов паддавіла. Канешне, калі ўраджайная яшчэ жадае позмагацца, ну, хотя бы за нейкие турнирные баллы, это больше перемогу. Болельщики, давайте поддержим команду. Еще один стандарт в конце первого тайма. Ваши аплодисменты команде! Няронский подает. Няронский. Ось зараз він небезпечно. Що ж зробить Ладуцька? Ладуцька виносить. І гэты погроз крыху не реалізує. Але Смоловський м'яч подобрав, а Смоловський подає кудись на Шишко. Значить, просто до Няронського. Стрела забігає. Так, був гол, здається. Зрозуміло, так, вельми неемоційно святкує урожайне, але, ну, бачиш, здалося, що там був гол, чи ні? Не було голу. Так, конечно, с комментаторской позиции здалося, что сотковый был гол, что Пригожин так Няронский у девятку Крумкачов трапил, и здалося, что лик будет 3-2, тем больше, что вельми хутко так футболисты урожайные все побегли назад, вельми недовольны, что тренер Крумкачов. Такое не было. Здесь крыху мимо пошел мяч, и там креативно. Хотя бы зараз Крумкача атакуют, наш был на всем Воронковича, фол на Артемия Воронковича, першая желтая карта для урожайных, отведывали как раз гуляющий тренер урожайный Степан Макаров. Артем Воронкович крыху гуляющий. Остается, что помогла ему не сподобиться. Артем Воронкович все для фото. К основному времени первого тайма будет довольно минимум 1 минута. После периода первого тайма нужно додать до хвилина, и на хвилине повытираем за І коли я не ёсть, коли буде перший на матчі, і на матчі перший стається пересовка на самі межі. Наш буде виспішення.
І перехуєш, напевно, є час втрачання для того, щоб опошню атаку провести. Який фартук з м'ячем був, але хутко м'яч стратив. І от Чижов Крумкачі з м'ячем, Воронкович намікати Молодуцька, вони безпечно атакують зараз Крумкачі. Молодуцька добре на Антоновичу, зараз треба Антонович. Як добре гуляє. Напевно, гэта перадача ось була на партнёра, якой Махнач добра перахапіў. І ось зараз, напэўна, що свісток дасть арбітр. Напэўна, так і ёсць. 3-1, Крумкачі пакуль што ўпэўнена перамагаюць у галоўным матчы мінскага дывізіёну другой лігі гэтага сезона. Давайте пакуль пашлі перапынак. Дамы и господа, первый тайм завершен. На данный момент впереди команда Крумкачи, но у нас еще 45 минут футбола впереди. Но прежде чем мы начнем свое развлечение в перерыве, для вас исполняет по-настоящему шикарные песни «Василиса, Василек». Ну, мікшер трошки поширці може. Ні, ось наш канал. А, вот. Так, да. Це монітора, напевно.
весной сильно увлек. Иначе, может, ты в них потеряться. Книгу написать. Раз, два, три. Раз, два, три. Есть? Можно опять и опять. Песни. А ти можеш скачати эту приладу так само? Так само скачати? Да. Яку? ВДО Ninja. На плеймер? Да. Зараз. Не боясь и талант не стесняться. Також зараз знизу. Раз, два, три, раз, два, три. Так, ну что, дорогие воспитанники школы Урожайная, давайте мы вместе с вами соберемся сейчас у наших ворот. Соберемся у наших ворот для того, чтобы как минимум сейчас попытать удачу и, возможно, выиграть сегодня приз. Это отличная возможность сейчас заработать приз, зарядиться на второй тайм и провести шикарно вторую половину нашей игры. Будем надеяться, что и парни сейчас в раздевалке заряжаются на все 100%. Парни, давайте здесь соберемся. Давайте все. Раз, раз, два, три, раз, два, раз. Все, кто готовы сейчас попытать удачу и выиграть Ну давай, заходи на ворота. Парни, а мы становимся в одну колонну. Вот здесь, в одну колонну, на белой линии. Пенальти, это, конечно, здорово, но мы будем бить дальше. Будем проверять вашу силу. Итак, собираемся, отходим. Шажочек назад. Назад, шажочек, еще. Вот сюда нужно установить мяч. Есть. Ну и, собственно, какая задача? Коля, у тебя задача какая? Ты у нас сегодня можешь быть главным претендентом на главный приз. Главным победителем. А вот я тебе не скажу, какой главный приз, но ты увидишь. Мы как минимум вместе с вами должны забивать ворота Коля.
Ускоряться. Итак, удар поворотом сейчас будет. Близко. Ты был очень близок, но нет. Итак, парни постарше. Парни постарше. Ну і покуль проходять останні конкурси Не всем получится сегодня пробить. на полі Итак, с ударом футбольної школи Гругани. Бачимо, що вже починають виходити гульці на полі, Крумкаши вже майже у повному складі на полі. Урожайне так само хутенько вже буде. Еще один удар нужен. Провели мы некоторые змены, попрацавали трошечки з гуком. Отпишитеся у коментарі, коли ласка, ці змінилося нешта, як нас чутно. И узнаем, либо Коля, либо... І вогонь напишите про якость гуку. И здесь мяч не попадает. Так, парни, быстро отправляемся на трибуны. А те, кто нас забили, парни, идемте сюда. Коля. Зараз будемо чекати, назирати за машинами змінами, які були, і ті були яни у вогулі. Так, Коля, ты сегодня забираешь вот такую классную историю. Накидочка у тебя будет. Коля, ну ты, конечно, невероятный вратарь. Давай 5 колен. Парни, ну а вы как забили? Вы как забили. У нас есть для вас тоже призы, очень крутые. Все призы от урожайных. Итак, парни, все отправляемся быстренько на трибуны. Поздравляем и продолжаем болеть, друзья. 45 минут есть на исправление ситуации. 3 мяча. Мы можем это сделать, и нам нужно это сделать за 45 минут. Так, у складі Крумкашоў мы не заўважаем зменаў, але у урожайнай яны былі. Так, 3 новыя гульцы з'явіліся ў ураджайнай на полі. Нумар 7 Кірыл Трубячкоў, нумар 11 украінскі легіянер Ростислав Клімашэўскі і нумар 20 туркменскі легіянер Керым Мередаў. Канешне, разумеем, што ураджайная вельмі незадаволеная лікам у першым тайме. Ураджайная будзе спрабаваць адыграцца, но Крумкашоў зразумела, што замен не было, бо ну чаму ж ім быць, Крумкашоў усё задавальняе. І зараз бачым, хто сышоў у складзе футбольного клуба «Ураджайна». Сышоў нумар 5 Зміцер Харнаўцоў, нумар 8 Нікіфар Дук. І зараз паглядзім яшчэ, хто таксама сышоў. Сышоў нумар 44 Артур Лукашевич. Такія вось замены адбыліся ў складзе футбольного клуба «Ураджайна». Назіраем за футболом. У перарыве матчу, у перапынку перад другім таймам дыктар казаў пра тое, што трэба «Ураджайна» забіваць 3 галы ў другім тайме. Не ведаю я, канешне, вечар на Груганах зусім не падобны на вядомы стамбульскі вечар 2005 года, але ну магчыма пабачым мы нейкі цуд ад ураджайнай. Зараз паназіраем за гульнёй, паспрабавалі мы наладзіць гук трансляцыі падчас перапынку, таму абавязкова пішыце ў каментарах аднаго з чатаў. Мы нагадваем, чытаем усе чаты, таму заўзятары ураджайнай таксама пішыце ў свой чат, усе вашыя у тым ліку прэтэнзіі да каментатараў і арганізатараў сённяшняй трансляцыі мы бачым і чуем. Таму пішыце, калі ласка, ці змянілася штосьці, ці стала штосьці лепш. І зараз ураджайная спрабуе атакаваць. Сцяпан Макараў быў з мячом, ад мяча і збавіўся. Была перадача на Антона Боскіна, Боскін на Махнача. Махнач зноў на Макарова. Вось так нетарапліва па крысе ураджайна развівае атаку. Зноўку ідзе мяч на Боскіна. Боскін наперад закідвае. Боскін закідвае на Кірыла Трубячкова, але вось так ураджайная мяч страціла. Давайте нагадаем пра падзеі першага тайму. Першы гол у складзе футбольнага клуба Крумкачы забіў на пачатку матчу Іван Радзівонаў, нумар 17. Забіў ён галавой пасля падачы ў штрафную з боку капітана Крумкачоў Януша Ладуцькі. Другі гол за Крумкачы забіў Алексей Баранаў і зрабіў лік 2-0. Алексей Баранаў забіў прамым стрэлам са штрафнога. Пасля быў пенальці ад Александра Шашко, а пасля шыкоўнай перадачы Арцёма Варанковіча мяч забіў Коскіна Міката. Такім чынам лік 3-1. І вось зараз ураджайная ідзе наперад, спрабуе ураджайная атакаваць, але вось так хутка перадача ураджайнай скончваецца, здаецца, контратакай Крумкачоў. І тут, ну, канешне, Арцём Варанковіч апелюе да суддзі,
Артем Воронкович зараз чекає червоної картки. І чую я, що каже Владимир Фоміч Бушман. Владимир Фоміч Бушман, що каже, що за ось такі якраз якби пауфол на Олександра Шишко був поставлений пенальті у браму Крумкашова у першому таймі, а зараз нічого арбітр не свиснув під час виходу Артема Воронковича, але гуляємо далі, суддя нічого не свиснув. Після неудалої атаки Ураджайної м'яч у Крумкашова, Арсеній Кудзін уводить його у гульню. Так, і Давуд Рабгаджиєв знову. До речі, давайте зазначимо, що для глядачів Крумкашова інформація, так би мовити. Давуда сьогодні не то, яка б дуже шмат ми бачили у гульні. І навіть один з асистентів Фоміча виказував йому свою незадоволеність його на гульні під час того, як зараз такі гол здань, так би мовити, від Неронського капітана Крумкашова, коли подалося спочатку, що гол був, але після такого пригожого, моцного стрелу у 9 брами Крумкашова, все ж таки гола не було, тим не менше, Давуд свої наганяє тримав. І тут Януш ці то Воронковича, ці то Коскі, які обидва були у штрафної пляцовці, але не отрималося. І зараз ми бачили, і навіть бачимо таку, так мовити, гульню верхом, але у центрі поля без переходу до чиєїсь сталої влади над м'ячом. Розповіді, коли ласкавання. Ось зараз кажуть у коментарях, що гук став лепший, чим раніше, тому, можливо, будемо вертатися до тих тем, які піднімали у першому таймі, будемо вертатися до подій першого тайму, коли дренно було нас чутно. Як тобі ввогуле ураження від першого тайму? Може, є неякі назирання за тим, чому менавіта Крумкачам удалося так упевнено провести цей перший тайм? Які ввогуле ураження, поділися? Найперше я хочу нагадати вам, що Мирослав, ми сьогодні самі з прес-служби Крумкашова, тому коментуємо нейтрально, але можемо трошечки все ж таки перейти на бок Крумкашова, чого спробуємо позбігати. Тим не менш, футбольного клубу «Урожайная» проведены замены. Тим не менш, коли казати про перший тайм, то я все ж таки хочу означити то, як пригожа гульня почалася, і моє почуття як аматора футболу, і особливо як завзятора Крумкашова, вони тільки становчі. Тому що ми бачили шмат пригожих моментів, ми бачили шмат цікавих. Я ще раз скажу, що пригожих моментів, які були і небезпечні побач з брамами як Арсенія Кудзіна, так і Олексія Махнача. Ми побачили аж 4 м'ячі. Уявіть собі, не у кожній гульні стільки забиваються, звичайно, а тут за один тайм 4 м'ячі, і кожна з команд пропустила, хто більше, хто менше. Я можу сказати, що це тільки пригожа гульня, яку хочеться побачити і у другому таймі. Що думаєш ти, Мирослав? І поки Мирослав буде розповідати, я закликаю вас, поважані глядачі, викажіть своє міркування, що ви думаєте про перший тайм і про матч ввогуле. Хто вам сподобався, що не сподобалося. Будемо чекати вашої інформації, а поки Мирослав поділиться своїм ураженням. Так, ось зараз штрафний від Крумкачова, все ж прокоментуємо його, бо було вельми небезпечно. Януш Ладуцька здав Миката ось таким ці то навісом, ці то стрелом трапив у поперечину. І зараз цікаво був такий гук, вельми подобний на гук об закінченні гульні, але тільки 52-га хвилина йде. Тому назираємо за кутником Крумкачова. Єгор Антонович, так, поділимося, звісно, коли буде можливість ураженнями від першого тайму. Ось зараз Антонович буде подавати. Єгор Антонович подає черговий раз у гэтым матчі. Антонович на Воронковича, але і ось, щиро кажучи, у першому таймі Крумкачі як бицем підтвердили свій статус як головного фаворита, як лідера дивізіону, Мінського дивізіону другої ліги, лідера по всіх показчиках, лідера і на трибунах, бо значно гучніше все ж підтримку Крумкачова чувати на трибунах. І, звісно, лідера по гульні, бо вельми упевнено так гуляли Крумкачі, здавалося, могли забивати ще і ще, але Ураджайна так само нядренно огризалася, мала свої моменти.
моменты. Тому, конечно, приємно було назирати за таким футболом атакуючим. Моменту було шмат у обидвох команд. І ось черговий момент зараз може бути у Радзівонова. Радзівонов добре б'є. Казали ми у першому таймі, давайте тоді ще раз гэта паўторым для тих коллег, хто не чув. Іван Радзівонов – гэта чалавек, які по пазіцыі звычайна гуляе альбо цэнтральнага абаронцу, альбо больш рэдка гуляе апорнага паўабаронцу. То бок гэта такі вельмі абарончы гулец. І ў Крумкачах звычайна ён у мінулых матчах з'яўляўся менавіта як цэнтральны абаронца на полі. Звыклі мы ўжо да гэтага, звыклі, што Іван Радзівонов, так, ён ходзіць на стандарты, ён умее граць галавой, забівае галавой, але перш за ўсё Іван Радзівонов гэта гулец менавіта абароны. Але сёння зусім нечакана Владимир Фомич Бушма такі эксперымент правярнуў і паставіў Івана Радзівонова атакуючым па абаронцам. І гэта, здаецца, свае вынікі мае, бо Іван Радзівонов забіў. Іван Радзівонов актыўна вельмі сёння. Конечно, дзякуй, мы можам сказаць Івану Радзівонову за гэту гульню, прыгожа за ім назіраць. Тым часам Ураджайная атрымала жоўтую картку за фол на гульцы Крумкачоў, атрымаў яе нумар 11 Ростислав Клімашэўскі, які якраз вось у перапынку з'явіўся на футбольным полі і вельмі так хутка сваю жоўтую картку ён атрымаў. Так, это уже другая желтая картка для Ураджайнай. Нагадваем, што Крумкачы пакуль гуляюць без картак, але гэта ў хуткім часе можа і змяніцца. Але тым не менш. Зараз Давуд Арабгаджиев зусім, здаецца, нечакана для нас. Воротам футбольного клуба «Урожайная» забил номер 6 Давуд Арабгаджиев. Віктор нам аб'явіў, што менавіта ён стаўся аўтарам забітага мяча і ёсць магчымасць паглядзець паўтор, каб пабачыць гэты гол. Але трошки буду шчырым, выпаў я з хады матча. За гэта даруйце мне, але гэта чацвёрты мяч і пяты агулам у гульні. Уже пяты раз падыходзіць Александр Шишко, каб распачаць гульню з цэнтра поля. Будзем назіраць, што будзе адбывацца далей, бо, здаецца, гэта ўжо заяўка на кропку, так бы мовіць, у матчы. Але мы не будзем спісваць ні ў якім разе Ураджайную з рахунку, таму што гульня можа змяніцца хуценька ў самыя быстрыя моманты. Так, і зараз, конечно, крыху святкуюць ужо заўзятары Крумкачоў магчымую перамогу. Конечно, не трэба тарапіцца з вывадамі, але здаецца так. Здаецца, сёння ўсё атрымоўваецца ў Крумкачоў. Былі ў ліпні, у першай палове ліпня праблемы ў Крумкачоў, шчыра кажучы. Прайгралі Крумкачы з Дюшарба ФСТ Дынамо. Усяго 1-0 вельмі так няўпэўнена перамаглі ФСК Энергетык. У Кубку Беларусі нічога не змаглі супрацьпаставіць берасцейскаму Дынамо. Але ў апошніх матчах, здаецца, выправілася гульня Крумкачоў. Гулялі Крумкачы з лідарамі мінскага дывізіону, калі не ўлічваюць самі Крумкачы. Упэўненая перамога 4-1 над Мінскім морам. Зараз з тым жа лікам ужо Крумкачы вядуць Ураджайнай. І не бачу я зусім, за кошт чаго Ураджайна можа адыграцца хаця б. Бо, адзін гол Ураджайна забіла пасля пенальці. Пенальці, зноўку кажу, меркаванне нейтральнае. Пенальці вельмі спрэчна. Вось зараз спрабуе Ураджайная, здаецца, атакаваць, але вельмі хутка Няронскі мяч губляе. Мяч у Януша Ладуцькі, той на Радзівонова, Радзівонов на Арабгаджиева, Арабгаджиев на Гарадзейчука. Вось так катаюць мяч Крумкачы. Як жа ўсё ж спакойна гэты матч Крумкачам даецца. У Крумкачоў, здаецца, атрымоўваецца ўсё. І вось рыхтуюцца замены ў Крумкачоў, бачым мы. Владзіслава Марозіка, пра якога мы казалі ў першым тайме, лепшага бамбардзіра Крумкачоў у гэтым сезоне. Бачым мы яшчэ аднаго нападніка Ростислава Серага, бачым Міраслава Тамковіча, атакуючага паўабаронцу. Бачым фланга гульца Данілу Гоцмана. Цікава, каго не заменіць, але, здаецца, ўжо проста хлопцы выйдуць пагуляць, праявіць сабе і неяк магчыма замацаваць гэты лік. Лік для Крумкачоў вельмі прыемны. Ураджайнай, магчыма, трэба ўжо пакрысе рыхтавацца да наступных матчаў. Ураджайнай, мне здаецца, наперадзе яшчэ ўпартая барацьба за другі радок у турнірнай табліцы, які
які таксама стане лепшым вынікам у гісторыі ураджайнай. Зараз давайте паназіраем за яшчэ адным кутнікам. Зноўку Ягор Антанович. Ягор Антанович падае чарговы кутнік. Падаваў, здавалася, на Гардзейчыка. Неяк незразумела пляцоўцы ураджайнай, але Алексей Баранаў шыкоўна тут адпрацоўвае. Алексей Баранаў на Коцкіна Мікату, прапускае Коцкіна Міката на Гардзейчыка, і Гардзейчык б'е здалёк, б'е міма, і, здаецца, зараз будуць замены. Давайте на іх паглядзім. Сыходзіць нумар 99 Артём Варанкович, нумар 10 Коцкіна Міката, замест іх, адпаведна, Ростислав Сер і Міраслав Тамкович. І зараз, напэўна, суддзя хуценька пакажа нам яшчэ 2 замены крумкачоў. Будзем чакаць. Артём Варанкович і Коцкіна Міката сёння зрабілі на дваіх 3-й гол для крумкачоў. Кажам, дзякуем за сённяшнюю гульню. Канешне, малайцы хлопцы, спадабалася іх гульня сёння. Чакаем, замест каго выйдуць Марозік і Гоцман. Так. Выходзіць замест Ягора Антановича Даніла Гоцман. І, здаецца, сыходзіць з поля Уладзіслаў Дабішчук. Так, Дабішчук сыходзіць з поля, замест яго у гульню уступае Уладзіслаў Марозік. Так, і вось цікава будзе зараз паглядзець за перабудовамі крумкачоў. Бачым, што Ростислав Серы пайшоў наперад, ён будзе у нас цэнтральным форвардам, атакуючы паўабаронцы Марозік і Тамкович, апорнікі Баранаў, Ладуцька, цэнтральная тройка абаронцаў у нас зараз Радзівонаў, Кухцік, Гардзейчык, і латэралі атрымоўваецца Гоцман і Арыбхаджыеў. Номер 66 Владислав Дабіщук. Адбыліся замены, адбылося. І зараз мы ўжо бачым, як гэтыя замены, здаецца, працуюць, тому што Міраслав Тамкович тут быў з мячом. Номер 7 Владислав Морозов. Аб'яўляе зараз дыктар у нас на стадыёне, хто менавіта пакінуў поле, хто менавіта выйшаў. І номер 77. І тут бачым мы, як трошечкі папіхаліся Александр Шашков разам з Арсенем Кудзіным за гэты мяч. Арсеній захаваў яго для каманды, гэта галоўнае для крумкачоў. І тут Евген Гардзейчык увёў яго ў гульню. Хуценька Януша открываецца, абыгрываецца ён з Міраславам Тамковичам. Тамкович спрабуе развіваць далей. І тут, здаецца, нават небяспечная гульня была, трошечкі збоку, але момант полностью гульнявы. Спрабаваў тут Сцяпан Макараў нагамі мяч выбіць, які быў у паветры, і тым не менш дуэль у яго выйграў Даніл Гоцман, які пры сваіх, даволі, скажем так, невялікіх габарытах, ён усё ж такі у гэтай барацьбе перамог. Тым не менш, суддзя гульню прыпыніў, і зараз мы назіраем, як спакойна ураджайна перакатвае мяч на сваім полі, на сваім баку, каб знайсці нейкія моманты, нейкія прарэхі дзеля таго, каб развіць свае атакі. І, дарэчы, давайте яшчэ раз адзначым, якая сёння шыкоўная, цудоўная падтрымка з боку абедзвюх каманд, як і у крумкачоў заўсёды фанацкі сектар амаль добра так запоўнены, так і ва ўраджайнай шмат людзей прыйшло падтрымаць сваю каманду. Гэта файна, гэта зусім, на мою думку, добра і толькі спрыяе развіццю футбола. Зараз, дарэчы, аб такой цікавай рэчы падумаў. Таксама працягваем наганяць тое, пра што казалі ўжо ў першым тайме, але, магчыма, не пачулі нашы гледачы. Разважалі мы ў першым тайме крыху пра нумара 88-га ўраджайнай Сцяпана Макарова. Сцяпан Макаров, гуляючы трэнер ураджайнай, асістэнт галоўнага трэнера, які не так часта выходзіць на поле, калі мы кажам менавіта пра менскі дывізіён другой лігі. Цікава, што гэта толькі 3-й матч у сезоне для Сцяпана Макарова, і пры гэтым другі матч ужо Сцяпан Макаров праводзіць супраць крумкачоў. 90 хвілін правёў ён у матчы першага кола. Вось зараз Макаров на полі. Магчыма, Макаров гэта, конечно, такое ўзмацненне ураджайнай, якое ураджайна выкарыстоўвае толькі на крумкачы. І вось зараз менавіта Макаров ліквідуе пагрозу з боку Владзіслава Марозіка. Вось так неяк крыху загадзя пачалі мы казаць пра гэтага футбаліста. І вось ідзе контратака ураджайная. Вось гэта можа быць небяспечна. Прастрэл на Шашко, які ўпэўнена Гардзейчык перарывае, і Гардзейчык аддае на Алексея Баранова. Алексей Баранов на Давуда Арыбхаджыева, назад на Алексея Баранова, і на левым фланзе мяч крумкачоў. Будуць спрабаваць крумкачы атакаваць. Так, бачылі мы зараз менавіта Кірыла Трубячкова, які выйшаў таксама з лаўкі запасных на пачатку другога тайма. Як ён зрабіў такі, так бы мовіць, слалам у стылі Гарета Бейла.
што калі мы ўзгадваем такую футбольную класіку. Тым не менш, гэта нічым не скончылася, але, на маю думку, менавіта Трубачкоў гэта той, адзін з тых, каго трэба будзе баяцца, скажем так, Крумкачам і не дазваляць яму шмат прасторы ў другім тайме. Бо раз прабяжыць, другі прабяжыць, а на трэці можа і скончыцца гэта фатальна для Крумкачоў. Але, тым не менш, мінула ўжо больш за гадзіну гульні. У нас ідзе 64-я хвіліна. І будзем мы назіраць за тым, як будуць падзеі развівацца далей. Хутчэй за ўсё зараз пачнуцца першыя замены зараз замены у футбольнага клуба «Ураджайная». Бачым, як рыхтуюцца адразу два гульцы да выхаду на замену. Будзем глядзець, замест каго яны выйдуць. Тым не менш, зараз «Ураджайная» знаходзіць яшчэ адну магчымасць для таго, каб развіць атаку. І вось, пра каго я і казаў, Кірыл Трубачкоў, ён знайшоў прастору, знайшоў магчымасць, стрэліў нават гэтым ужо разам, але Даніла Гоцман мяч вынес, чым прынес «Ураджайнай» кутнік. Чарговы кутнік, будзем назіраць, як будзе яго падаваць Кірыл Вададохаў. І зараз Вададохаў стаіць ля мяча. Не так шмат было кутнікаў «Ураджайнай». Вось, магчыма, зараз, конечно, «Ураджайнай» ёсць шанец забіць. Будзе «Ураджайная» навешваць у штрафную пляцоўку Крумкачоў. Чакаем мы на гэтага навесу. Ідзе навес. Стрэл галавой не атрымаўся. І Няронскі спрабуе. Чакаем мы на іх, канешне. Мне здаецца, што гэта такія замены ўжо больш даць пагуляць хлопцам на лаўцы. Абавязкова яшчэ пра гэта замены пагутарым, калі яны адбудуцца, але пакуль што чарговы кутнік «Ураджайнай». Паглядзім, ці атрымаецца штосьці ў гэтай каманды. Няронскі на гэты раз падае, але Кудзін упэўнена мяч забірае і выносіць наперад. На каго ён выносіць? Владзіслава Марозіка адзін, ён стаіць там наперадзе. І вось Марозік зараз сваё адзінаборства прайграе, але «Ураджайная» з мячом зараз. Так, зараз мяч у Макарова. Макаров, напэўна, здавалася, што будзе даваць далёка наперад, але ён так цераз кароткі пас па крысе мяч прадвігае. І вось зараз Асмалоўскі з мячом. Вось Асмалоўскі ўжо закідвае далёка на Шишко, і гэта небяспечна было. Крыху не капіла Шишко. Міма брамы мяч пайшоў. Так, бачым, мы рыхтуецца да выхаду на замену нумар 19 Павел Гераў. Павел Гераў, былы гулец футбольного клуба Крумкачы. Памятаем мы гэтага хлопца яшчэ зусім такім маладым, зялёным, з доўгімі валасамі. Зараз бачу кароткую стрыжачку Паўла Герава. Гераў «Ураджайнай» гуляе значна часцей, чым у Крумкачах. У Герава, здаецца, ўсё нармалёва. Гераў з «Ураджайнай», напэўна, будзе гуляць у фінальнай частцы. Таму, толькі поспехаў Паўлу Гераву, але, канешне, Крумкачы з гэтым не пагадзяцца і паспрабуюць сённяшнюю гульню свайму былому гульцу сапсаваць. І таксама нумар 66 выходзіць гэта Яўген Ястрэмскі, і мяняе ён нумара 22 Іллю Ануфрыева. «Ураджайная» зараз будзе вводзіць мяч з аўту. «Ураджайная» вводзіць мяч. Вададохаў закідвае, але Арсень Кудзін з мячом. Так, і, да рэчы, я хочу заўважыць, што адбылася адваротная замена. Поле пакінуў Расціслаў Клімашэўскі. Напэўна, не ўвайшоў ён у рытм гульні, які задае «Ураджайная». Ці, гэта нейкая трэнерская змена. І што мы зараз бачым? Мы бачым зараз Януша і баючыся, неяк там не варушыўся нават асабліва, проста выставіў руку і забраў гэты мяч. І на фланзе зараз мы назіраем, як выйшаўшы Даніла Гоцман зрабіў фол над Кірылам Вададохавым. І будзем назіраць, што будзе далей, але зараз ёсць магчымасць у зноўку Крумкачоў перабудавацца на абарончую схему, каб не дазволіць «Ураджайнай» развіць свой поспех перспектыўны і захаваць добры да сябе лік. Тым не менш, мяч даходзіць да Александра Шишко, які, здаецца, добра яго аддае галавой на Няронскага, але суддзя пазначае, што было парушэнне правілаў з боку менавіта «Ураджайнай». І будзем
назіраць, ці будуць нейкія санкцыі прыведзеныя да гульцоў. Здаецца, не. Падышоў ён проста запытацца ў Мікіты Кухціка, як у яго з нагой, і пачуўшы, што ўсё добра, гульня працягнецца зусім хутка. Будзем гэтага чакаць так. Арсень Кудзін хуценька ўводзіць мяч у гульню. Аддае ён яго на Івана Радзівонова. Да рэчы, давайте азначым, як Радзівонаў дужа нізка апынуўся зараз. Магчыма, гэта нейкія перабудовы адбыліся ўсё ж такі пазіцыйныя, нават з гульцамі, якія не сышлі з поля. Тым не менш, бачым зараз, як спрабуюць крумкачы праз кароткі пас выйсці з-пад прэсінгу ураджайнай. Ураджайная прэсінгуе добра, здаецца, 5-6 гульцамі адразу на 2-3 чалавек. І прэсінг гэты паспяховы. Таму што менавіта гаспадары поля зараз з мячом будуць яны знаходзіць яшчэ адну магчымасць. Але хуценька гэта Евген Гардзейчык ліквідуе патэнцыйную небяспеку. Расціслаў Серы разам з Янушам. Януш. Ёсць адкрыты Міраслаў Тамковіч. Тамковіча мяч даходзіць. Тамковіч будзе наскідваць у цэнтр штрафной пляцоўкі. І так, ідзе скід. Атрымлівае мяч Расціслаў Серы. Серы на марозіка, але Махна. Хуценька спрабуецца тут контратака, але Александр Шишко трошачкі ўсё ж не даглядзеў і апынуўся ў становішчы па-за гульнёй. Дарэчы, Міраслаў, здаецца, мы амаль не бачылі афсайдаў у першым тайме, і, напэўна, гэта першы ці другі афсайд. Увогуле, у гэтай гульні, што ты думаеш на гэты конт? Ці сведчыць гэта для цябе пра нешта? Альбо гэта проста такая звычайная асаблівасць гульні, якая ні пра што можа і не сведчыць? Ну, у Крумкач... Так, я згодны, што не так шмат было афсайду у абедзвюх каманд, но у Крумкачоў ўсё проста. Крумкачы гуляюць... Так. Поле пакінуў номер 11 Ростислав. Так вось, Крумкачы гуляюць у такі кароткі пас. Крумкачы спрабуюць атакаваць цераз такія доўгія камбінацыйныя перадачы. І таму, канешне, Крумкачы не вельмі часта выкарыстоўваць гэтыя доўгія закіды. Крумкачы не вельмі часта выкарыстоўваць гэтая длинная перадача на форварда наперадзе. Таму няма афсайду ў Крумкачоў, таму што Крумкачы атакуюць па-іншаму. Крумкачы атакуюць так, што ў афсайд яны трапіць не можуць. Што датычыцца ураджайнай? Ураджайнай, канешне, тактыка іншая. Ураджайная вельмі так часта закідвае наперад мяч на Александра Шишко, але ураджайная атакавала ўсё ж такі значна радзей, чым Крумкачы. Не так шмат ураджайная мела момантаў падчас і першага тайма, і другога тайму. Вось, напрыклад, зараз чарговая замыкаў гэтую перадачу, біў па варотах Махнача, і мяч пасля сейву Махнача пайшоў у папярэчыну. Чарговы кутнік ад Крумкачоў чакаем. Выратаваў Махнач сваю каманду, выратаваў ужо ад 5-го гола у браму ураджайнай. Рыхтуецца тым часам ураджайнай яшчэ да замены чарговай ўжо. Рыхтуецца на замену выйсці Даўран Кулышоў, гулец, які быў у Крумкачах на праглядзе мінулай зімой, шмат гуляў у таварыскіх гульнях, які меў сапраўды шанс, меў трапіць у Крумкачу ў мінулым сезоне, але ў выніку ў мінулым сезоне апынуўся ў футбольным клубе ФСК «Энергетык». У гэтым сезоне вось за ураджайную гуляе, выйдзе на поле. Ну а пакуль што чарговы кутнік ад Крумкачоў ідзе навес, з якім спраўляецца ураджайная. Вось з кутнікамі і у тым ліку выходзіць у гэтыя хуткія контратакі, як яны спрабавалі зараз, але скончваецца ўсё нейкай мітуснёй на фланзе, пасля якой мяч застаецца ў Крумкачоў. І пазначае суддзя пра тое, што будзе адбывацца замена. Поле пакідае нумар 13 Кірыл Вададохаў, пра якога мы ўжо ўзгадвалі ў гэтай гульні. Быў ён заўважаны на полі, зрабіў ён дуже якасную працу для сваёй каманды, аддаў ён усяго сябе, за што мы дзякуем за гульню і будзем назіраць за Даўраном Кулышовым, які будзе выходзіць на поле. Аб'явіў зноўку дыктар змены на полі. Спрабаваў тут адзін з гульцоў Крумкачоў прайсці бліжэй да брамы, але непрыступная сцяна абароны ураджайнай вытрымала. І ураджайная зноўку
Закидваюць яны на Александра Шашко. Здаецца, што ў гэтым тайме шмат чаго аддаецца на менавіта плечы і ногі Александра. Здаецца, чакаюць крумкачы, што менавіта ён будзе стваральнікам магчымых небяспечных момантаў, што ён зараз і робіць. Аддае ён зараз мяч аднаму з гульцоў, але стрэл блакуецца. Даніла Гоцман, але спрабаваў ён, зрабіў ён трошкі незразумела для нас, тым не менш, мяч ужо ўраджайны, момант адыграны і трэба глядзець, назіраць далей. А далей мы бачым, што абарона зноўку спакойна праз ніз спрабуе выходзіць на бок крумкачоў. Бачым, як і чуем, як падказвае Канстантин Куімаў крумкачам, а менавіта Алексею Баранову пра гульцоў. Але вынікам гэтага робіцца тое, што мяч все ж таки апынаецца ў крумкачоў, і нягледзячы на тое, што на газоне апынуўся адзін з гульцоў ураджайнай, гульня працягваецца, пазначае, што свабодны Даніла Гоцман, але мяч да яго не даходзіць, там Ковіш аддаваў ён на Марозіка, Марозіка даў на Януша, і у Януша, да жалю, не атрымалася. Мяч будзе ўводзіцца ў гульню, але гэта потым, таму што зараз будзе адбывацца замена. Поле пакідае ў нас нумар 4 Владислав Смоловскі, замест яго выходзіць нумар 9 Денис Масейка. І Махнаш аддае мяч на бок. Поле покинул Владислав Осмоловский, номер 4. На поле вышел номер 9 Денис Масейка. Так, і тут Даніла Гоцман першы на падборы, захоўвае ён мяч для Владислава Марозіка, але суддзя пазначыў, што было парушэнне правілаў. Дарэчы, пыталіся ў каментарах да трансляцыі, колькі заменаў дазволена рабіць у матчах другой лігі. 7 заменаў дазволена, і вось ураджайны якраз выйшаў Дзяніс Масейка. Гэта апошняя 7-я замена ў матчы, 7-я замена для футбольных клубаў ураджайная. Крумкачы, здаецца, яшчэ могуць рабіць замены. Магчыма, гэтай магчымасцю яшчэ скарыстаюцца. Можа, дадуць пагуляць каму-небудзь з рэзервовых гульцоў. Ну, а пакуль што з мячом крумкачы. Пыталіся яшчэ ў каментарах, дарэчы, у трансляцыі пра фінансавы стан ураджайнай, наколькі фінансавы стан ураджайнай фінансавы стан крумкачоў дазволіць ім удзельнічаць у першай лігі. Тым часам чарговую жоўтую картку атрымлівае футбольны клуб ураджайная. Атрымаў, калі я не памыляюся, нумар 77 Сцяпан Няронскі, капітан каманды. Дык вось пыталіся пра фінансавы стан крумкачоў, наколькі ён дазволіць удзельнічаць у першай лізе. Ну, давайте пачакаем усё ж такі вынікаў сезону, ці выйдуць крумкачы па спартовым прынцыпе ў першую лігу, а тады вось ужо паглядзім, як быццам бы ёсць сігналы аб тым, што ёсць добрыя шансы ў крумкачоў знайсці грошы на ўдзел у першай лігі, калі такую магчымасць крумкачы заваююць менавіта дзякуючы поспехам у другой лізе. І зараз у мяча стаяць Даніла Гоцман, стаіць Евген Гардзейчык. Гоцман аддае на Баранова, Баранов на фланзе, Баранов прастрэльвае, і мяч, здаецца, сышоў. Так, арбітр Ну, вось крумкачам яшчэ, канешне, голас кутніка сёння не хапае, бо вельмі шмат было кутнікаў крумкачоў, шмат кутнікаў падаваў Ягор Антанович, які добра падае кутнікі, які ўмее гэта рабіць, але зараз вось чакаем. Напэўна, Януш Ладуцька пойдзе падаваць кутнік, ужо капітан каманды. Не вельмі часта ён гэта робіць, ён больш любіць так забіваць галавой, якраз падчас стандартаў, але, ну, вось у крумкачоў нейкая такая крыху атрымоўваецца сітуацыя, што капітан каманды на сваіх правах пайшоў кутнік гэты падаваць. Януш Ладуцька нядрэнна падае на Баранова, Баранов б'е галавой. Можа рабіць усё, і вось паспрабаваў кутнік падаць. Атрымалася нядрэнна, але, на жаль, для крумкачоў без забітага гола працягваецца гульня.
І зараз ураджайне з м'ячом, ураджайне, здається, щось зробити. Криху команди перейшли вже до такого режиму, яким просто скончується гэты матч. Крумкачі жадаюць, напэўна, уже пайсці святкаваць перамогу. Ураджайне рыхтавацца да наступнай гульні. Ураджайную, зноў-такі, мы ўжо казалі, чакае барацьба за другое месца, вельмі напружаная. Усё ураджайна яшчэ наперадзе, іх важныя матчы яшчэ будуць. Так, ну і пакуль ёсць пауза ў гульні, мы хочам нагадаць вам пра тое, што Крумкачы можна падтрымаць не толькі словамі, але і дзеяннямі. Як гэта можна зрабіць, запытаецеся вы ў мяне. А гэта можна зрабіць па спасылцы ў апісанні да трансляцыі на канале Крумкачоў. Ёсць спасылка на Donation Alerts, калі вы хочаце, каб нарэшце якасць трансляцыі павышалася і мы былі удзячныя вам дуже, ну мы вам так удзячныя, то можете падтрымаць нас грашыма праз Donation Alerts у спасылцы пад трансляцыяй на канале Крумкачоў. Тым часам Владислав Марозік спрабаваў ён ісці ў дрыблінг супраць адразу натоўпу, здаецца, гульцоў і пляцоўцы, але ну яны сваю справу зрабілі якасна, не даўшы Марозіку праціснуць мяч далей. Хутенька уводзіць Масейка мяч у гульню, на Кулышова аддае, Кулышов на Неронскага, Неронскі аддае на сваіх абаронцаў. Ну і хлопцы хутенька закідваюць, зноўку шукаюць, спрабуюць знайсці Александра Шашко. Не атрымліваецца гэта у іх, і тут ужо Януш разам з гульцамі, якія выйшлі у другім тайме, менавіта з Владиславом Марозікам і Ростиславом Серым, спрабавалі яны трошечкі папрэсінгаваць. І тут Мірослав Томкович падключыўся і добра адабраў мяч, закідвае ён на Марозіка, Марозік прымае. Здаецца, скідваў ён на удар Ростиславу Сераваму, але, напэўна, Степан Макараў выбіваў мяч. І зноўку гэта ўжо дакладна быў Макараў, які добра выбіў мяч. І тут Алексей Баранов б'е, Махноч! Які малайчынка! Нягледзячы на тое, што лік ўжо 1-4, ўсё ж такі да брамніка, здаецца, пытанняў няма. Алексей Махнач робіць сваю справу якасна і добра, і апынулася парушэнне правілаў і пайшоў удар па браме пасля посвісту, але суддзя не мог папярэдзіць б'ючага жоўтай карткай, але не зрабіў гэта, дараваўшы яму. Тым не менш, ураджайная прэтэнзіі не выказвала, а хутенька ўжо пераходзіла бліжэй да брамы Арсенія Кудзіна, але, да жалю, няўдала для іх. Іван Радзівонаў. І вось мы бачым, помнім, дзе Іван Радзівонаў гуляў у першым тайме, як высока ён падымаўся і дзе зараз ён. Як нізка ён ўсё ж такі ўжо прыйшоў да сваёй больш звыклай, здаецца, пазіцыі абаронцы альбо апорнага паўабаронцы. Тым не менш, і Мірослав Томкович перахапляе гэты мяч, трошкі ўжо, здаецца, страчае канцэнтрацыю ураджайнай, тым не менш, гол пакуль не прапушчаны, таму Трубачкоў Кірыл спрабаваў дагнаць Давуда Рыбгаджыева, але абодва гульцы маладыя, абодва энергічныя, абодва хуткія, і у гэтай дуэлі ўжо ён пераможцам не выйшаў. Ростислав Серы апусціўся ён ніжэй нават за атакуючых паўабаронцаў, зачапляючыся за мяч і даючы магчымасць развіццю атакі. Не атрымалася хутка перайсці ў атаку ўжо у Крумкачоў, таму што павярнулася ураджайная ўсім сваім складам, і бачым, як нізка апускаецца каманда, каб толькі не даць Крумкачам аніякага праходу. Але тым не менш, штосьці мне падказвае пра тое, што будуць яшчэ небяспечныя моманты, а можа нават і галы. Як мінімум 1 гол мы яшчэ дакладна пабачым. Я думаю так. Што думаеш ты, Мірослав?
Мне ўсё ж здаецца, што калі мы пабачым галы, гэта будзе так хутчэй выпадковасць, бо ну сістэмна нічога добрага не адбываецца ўжо для ўраджайнай на полі. Крумкачы, напэўна, ўжо не жадаюць забіваць, ураджайны ўжо не можа. Вось зараз крумкачы робяць чарговую замену і зараз сыходзіць з поля нумар 6 Давуд Арыгваджыеў. На поле з'явіўся нумар 24 Константин Цвяткоў і паназіраем, як Константин Цвяткоў канец гэтага матчу правядзе. Дык вось у крумкачоў, ну, крумкачы, напэўна, маглі б забіць яшчэ па такой гульні, альбо паспрабаваць забіць, стварыць небяспечныя моманты. Вось, напрыклад, як зараз, і вось крыху гэтую гульню. Мне хацелася б крыху яшчэ паразмаўляць пра навіны ў складзе крумкачоў. Пасля мінулага матчу з мінскім морам даведаліся заўзятары крумкачоў, што сышоў з каманды Эбука Неджы, і канешне хацелася б сказаць вялікі дзякуй. Вось зараз ужо буду казаць усё ж як заўзятар Эбукі, вельмі такая упэўненая, сапраўдны такі давай у абароне, які ўсё вычышчаў, і, канешне, вельмі шмат ён даў повадаў для таго, каб аб ім сказаць добрыя словы, пайшоў на павышэнне у чэмпіянат Таджыкістану. Жадаем яму там толькі вялікіх поспехаў, магчыма, вернецца ў крумкачы ўжо пад першую лігу. Так, і пакуль далёка не дайшлі ад тэмы Эбукі Неджы, мы паведамляем вам, што заўтра ўжо на канале на мяжы, тэлеграм-канале на мяжы, які вядзе адзін з нашых добрых сяброў Мікіта Філістовіч, выходзіць інтэрв'ю з Эбукам Неджы, таму раю ўсім зайсці, падпісацца і абавязкова прачытаць. Таксама выказаць словы падтрымкі і Эбуку, і Мікіту, які робіць добрую справу для развіцця беларускага футболу. Ну, але ж гэта ўсё справы каля футбольнай, таму што зараз мы назіраем за тым, як Мірслав Томковіч скідвае на Владислава Марозіка, і, здаецца, быў ж ён першы на мячы, але добра, самаддана згуляў зараз абаронца ураджайнай, выбіўшы мяч і ліквідаваўшы зноўку ж пагрозу ўжо ад крумкачоў. Так, Тамковіч. Трыбуны ўсё больш нагнятаюць, і што з боку ураджайнай, што з боку крумкачоў. Усе 90 хвілін, здаецца, людзі на нагах, усе 90 хвілін падтрымліваюць гучна, бесперапынна свае каманды, гонячы іх наперад, нават нягледзячы на лік, што пераможны для адных, што ўжо, ну, даволі вялікі для іншых. І тут апынулася яшчэ одно парушэнне правілаў. Ну, вядома, што ненаўмысна рабіў гэта Расціслаў Серы, але, тым не менш, Даўран Кулышоў апынуўся на полі. Тым не менш, з ім усё добра, і гульня працягнецца. Так, бачу каментар у чаце пра тое, што патрабуюць Паўла Варэніка на полі, гульца крумкачоў і выхаванца футбольнага клуба «Ураджайная». Сябры, калі вы персанальна заўзееце за Паўла Варэніка, Паўла Варэніка ў заяўцы сёння няма, на жаль, таму яго не чакаем, магчыма, чакаем у наступнай гульні. Так, ці вось зараз паглядзеў, не, ёсць Павел Варэнік у заяўцы, прашу прабачэння, таму, ладно, усе шансы у Паўла Варэніка з'явіцца сёння ёсць, таму, ну, выбачайце, буду разам з вами тады чакаць сёння Паўла Варэніка, магчыма, сёння ён выйдзе, яшчэ заб'е што-небудзь. Што, напэўна, можам яшчэ раз вярнуцца да тэмы Эбукі Неджы, бо нічога на полі не адбываецца. Вось такі трансфер добры, выдатны у клуб вышэйшай лігі чэмпіянату Таджыкістана, магчыма, не самы элітны чэмпіянат, але, ну, вось гэты трансфер паказвае, што нават з другой лігі Беларусі можна з'ехаць за мяжу, з'ехаць у элітны дывізіён якой-небудзь краіны і там ужо далей будаваць кар'еру, ўжо прафесійна трэніравацца, гуляць на прафесійным узроўні. Таму, канешне, гэты прыклад, гэта добры прыклад для ўсіх футбалістаў, хто сёння на полі, хто ведае, можа, хто-небудзь з тых, хто гуляе сёння за крумкачы альбо ўраджайную, захоча з'ехаць у Таджыкістан. Вось, напрыклад, Александр Шашко, які зараз добра стрэліў па варотах Арсенія Кудзіна, меў шансы забіць другі гол, але крыху міма мяч пайшоў. Напэўна, можна яшчэ пагутарыць напрыканцы матчы пра лепшых гульцоў у складзе абедзвюх каманд. Ураджайнай, мне здаецца, ўсё ж лепшым быў Александр Шашко, ну, вельмі актыўны ён сёння быў. Бачна, што уся гульня ў атацы будуецца менавіта вакол Александра Шашко. На Александра Шашко ідуць усе закіды, усе навесы, усе перадачы. Шашко сам зарабіў
пенальті сам рэалізаваў. Напэўна, большую частку тых момантаў ураджайнай, якая яна мела, стварыў менавіта Александр Шишко. Ну, канешне, бачна, наколькі якасны гэты нападнік, наколькі Александр Шишко ўсё ж такі для сваёй каманды важны, патрэбны. Бачна, чаму Александр Шишко забівае так шмат галоў. І, канешне, Шишко для мяне MVP ў складзе ураджайнай. Працягнем на гэтую тэму пасля атакі Крумкачоў, якая нічым не заканчваецца. Дык вось, а ў складзе Крумкачоў, мне здаецца, ужо звыкла для нас. Алексей Баранаў усё ж стаў MVP гэтага матчу, ну, на мой погляд. Алексей Баранаў выдатны чарговы матч правёў. Алексей Баранаў забіў вельмі такі патрэбны штрафны удар. Алексей Баранаў забіў усё ў цэнтры поля. Алексей Баранаў вёў гульню. І, ну, просто умніца Алексей Баранаў, што яшчэ пра яго казаць. Алексей Баранаў гэта той гулец, які вось на гэтым узроўні мінскага дывізіёну робіць розніцу. Канешне, хацелася б пажадаць Алексею Баранову, каб ён рос, прагрэсаваў і ішоў у першую лігу, магчыма, з Крумкачамі альбо без. І зараз так назіраем за тым, што адбываецца на полі. Ляжыць на газоне гулец ураджайнай. Пакуль у нас ёсць час, Іван, на твой погляд, хто лепшыя гульцы сёння ў складах абедзвюх каманд, ураджайнай у Крумкачах? Можаш адзначыць каго-небудзь? Так, ну, вядома, калі пачынаем з гаспадароў, то хачу адзначыць аўтара адзінага забітага мяча, які, здаецца, сам зарабіў пенальці, сам рэалізаваў. Это Александр Шишко. Але ж разам з ім можна пазначыць і капітана каманды Сцепана Няронскага, які таксама дуже добра працаваў. Все ж таки робіць лік ён 2-4. Александр Шишко, толькі мы яго пахвалілі, і ён пацвердзіў тыя добрыя словы, якія мы яму накіравалі. Малайчынка, робіць ён лік все ж таки 2-4, але будзе гульня працягвацца далей, і здаецца, што застаецца гуляць камандам усяго ж таки 2 хвіліны, пра што паведамляе бакавы суддзя, дуже незадаволены адзін з прадстаўнікоў клубу ураджайнай. Незадаволены ён, здаецца яму, што усяго такі 2 хвіліны, яму падаецца, што гэта мала, але, ну, эмоцыі мы разумеем, і дуже непрыемна прымаць паразы. Тым не менш, павернемся мы ўсё ж таки да яркіх гульцоў. В ураджайнай я хочу адзначыць Александра Шишко і Сцепана Няронскага, а таксама Трубачкова Кірыла за яго другі тайм, які ён адпрацаваў дуже якасна, на мою думку. Ну, а што датычна Крумкачоў, я ўсё ж таки выберу Алексея Баранова. Капитан команды номер 77 Степан Няронский. Да, сейчас начну. І вот нават адзін з дыктараў пазначае, што Няронскі сёння прызначаны найлепшым гульцом у складзе ураджайнай. Але павернемся да Крумкачоў. Алексей Баранаў і Коскі Наміката, і таксама давайте ўжо адзначым і Варанковіча, які гол, які ён стварыў для Коскі Намікаты. Ну, ён малайчынка, ён дабароўся, дацягнуў гэты мяч і аддаў. Таму, на мою думку, лідары такія. Што думаеш ты, Мірослав? Так, я выказваў уже свае меркаванне. Для мяне вось Шишко ураджайны, Баранаў Крумкачоў. Гаспадары прызначылі Няронскага лепшым гульцом у сваім складзе. Ну і добра. Канешне, было цікава, як Ілля Рахманаў быў вельмі незадаволены тым, што ўсяго 2 хвіліны дадалі да другога тайму. Я разумею гэтыя эмоцыі, але было 90 хвілін матчу, каб забіць гэтыя галы. Зараз ўжо парачку хвілін на гэтыя 2 галы. Зразумела, нічога не зменіць у гульні. Было пытанне ў каментарах яшчэ адно пра Эбуканэджы. Просто такі цікавы момант. Пыталіся, Эбуканэджы сышоў вольным агентам, ці гэта быў трансфер менавіта за грошы. Сябры, ну, каб прадаць гульца, трэба падпісаць гульца, падпісаць з ім кантракт, плаціць яму зарплату. У Крумкачах, як гэта амаль у ўсіх клубах. Добавлено минимум 2 минуты. Так, чамусьці толькі зараз зрабілі аб'яву пра дададзены час да матчу. Дык вось,
Каб гульца прадаць, трэба мець з ім контракт, трэба гульца падпісаць, трэба плаціць яму зарплату. Крумкачы зараз каманда такая, ну, калі мы кажам фармалёва, ўсё ж таки аматарская, бо крумкачы зарплату не атрымліваюць, гульцы гуляць. Ну, просто хтосьці, таму што яму падабаецца гуляць у футбол, хтосьці, таму што жадае зрабіць крок наперад у сваёй кар'еры. І вось Буканэджы якраз паўгады пагуляў бескаштоўна за крумкачы, зрабіў гэты крок наперад. У Таджикістане будзе гуляць ужо за грошы. Напэўна, вось тэму за Буканэджы скончылі. Не ведаю, калі наступны раз Буканэджы з'явіцца на нашых трансляцыях. Калі я буду каментаваць наступную гульню, можа, у наступнай гульні, хто ведае. Ну, ладно, гэтыя жарты. Ураджайны ўжо, напэўна, скончвае матч. Макараў увесь матч, усе 90 хвілін адпрацаваў, гуляючы трэнер Ураджайнай, не дапамог камандзе. Вось чарговы такі ідзе закід на Шишко. Шишко наперадзе. Шишко зрабіў усё для сваёй каманды, каб дапамагчы. Шишко забіў свае галы, але не дапамог. 4-2. Фіксуем канчатковы лік у сённяшнім матчы. Перамагаюць крумкачы. Адрыў крумкачоў ад Ураджайнай 9 балаў па выніках гэтай гульні. І калі крумкачы перамагаюць у наступным туры менскага дывізіёну Туркспор у дамашнім матчы, то крумкачы упершыню ў гісторыі становяцца чэмпіёнамі менскага дывізіёну другой лігі. Віншуем заўзятарам крумкачоў, ну а заўзятарам Ураджайнай падтрымка у вашага клуба ўсё толькі наперадзе. Дякуємо вам за прогляд трансляції, дякуємо, що були з нами. Віншуємо команду Крумкачов, віншуємо команду Ураджайної з тою яскравою і цікавою гульнею, за якою дуже-дуже приємно було назирати. З вами були я, Бортницький Іван, і мій колега Мирослав Колос. І ще почуємося.